Добрый день, шановное господарство. Добрый день. Лукашенко вызволил Тихановского. Хочу одразу сказать, что я адначасова супраць і замахаў на дзяржаву, супраць змоваў супраць нашай дзяржавы. І я супраць того, каб за палітыку людзі сядзелі па турмах. А цяпер хочу некалькі словаў ўсё ж таки сказаць наконт таго, чым вызначаецца і ў чым сэнс вось гэтага дзеяння таго, што Тихановскі вызвалены з турмы, ну, памілаваны прэзідэнтам Лукашенко. Так вось, напярэдадні візіта 21 чэрвеня ў Мінскі Тэкэлага, гэта ўчора было, спецпасланніка Трампа, Тихановская заявила, што Лукашенко падмане Кэлага. У перакладзе з мовы беларуска-лубянскай апазіцыі на мову звычайную гэта азначае, што Кэлаг не дасць рады падмануць Лукашенку. Уявіць, што палітыка гэта не абавязкова падман, Тихановская яе дворня не ўстане, просто не ўстане. І лепш бы яна прамаўчала тады. Ці выказала асцярожны аптымізм, бо цяпер яе словы ў адрас Кэлага выглядаюць надзвычай глупа. І мы ж ведаем, што такія візіты загадзя рыхтуюцца, і што вызваленне Сергея Тихановскага было абумоўлена напярэдадні візіта Кэлага, значыць, у Мінск. І пра гэта не ведала Тихановская. Іначай яна бы, канешне, прамаўчала, бо так глупа выглядае цяпер, што проста смешна. Ну, яна ўсё робіць пасля чаго смешна. Ну, тут ужо такая сур'ёзная справа тычыцца яе сям'і, і яна і тут все запарола. Зеленскі, напрыклад, коротко сказаў на гэты конт, што Кэлаг прафесіянал. Ну і цяпер дурням ён не выглядае. Ну, прынамсі, не з гэтай нагоды, калі ён і выглядае. Не з нагоды візіта Кэлага ў Мінск. Затое Лукашенко паказаў майстар-клас. І падчас тэлевізійнага рэпартажу аб сустрэчы ён ззяў як неонавая лямпачка. Ну, уявіце толькі, у дворне Тихановска 97% гэта латэнтныя пуціністы, которые прикидываются национал-демократами, каб сядзець на грантах. І тут Лукашенко им сунуў наўпрост як у вулей палку адкрытага пуцініста Тихановскага, который унесены ў спіс, значыць, асобаў, якім забаронены уезд в Украіну. Ну, наступны будзе, безумоўна, ну, на маю думку, гэта будзе наступным Бабарыка. І ён паедзе, конечно, не ў Вільню, хутчэй за ўсё, опять зноў жа, на маю думку, а ў Москву ён паедзе. Каб Лукашенко выпусціў першым Бабарыку, то сказалі б, ну, што гэта ён пуцінскага халуя вызваліў, каб Пуціну дагадзіць, а не Трампу. І гэта быў бы не вельмі добры, значыць, жест для амерыканцаў. А вось Тихановскі самае тое, што патрэбна. Вось вам ваш герой-пакутнік, новы сімвал беларускай дэмакратыі. Як Пазняк казаў свой час, нейкі родзіч яшчэ доктара, который удзельнічаў у паўстанні Каліноўскага. Паплечнік самого Каліноўскага, дарэчы. Ну, цяпер створаны прыгожы, элегантны, як любіць казаць сам Лукашенко, прэцэдэнт для вызвалення і памілавання Бабарыкі, Калеснікава, ну, кого там яшчэ. Выпусціў вагнераўцаў, выпусціць і бабарыкінцаў, як думаеце? Напішыце, калі ласка, ў каментарах.